што шукае Беларусь? Абмен культурнымі каштоўнасцямі. Мы вам гэта, вы нам тое. Можа, выпрасіла? Ёсць такое? Не просім. Сотні тысяч даляраў, напрыклад, ці мільёны даляраў? Ну, што такое, я не ведаю, мільён еўра? Ці ёсць нейкія спецыяльныя людзі, якія займаюцца аукцыёнамі? Такія агенты там з рэвальверам у кішэні. Дэтэктыўна-крымінальная гісторыя. Гэты крыж, вот ён усюды вакол нас. Вяртаюць тое, што хочацца. Ніяк іначай гэта не назваць. Пра прыватныя нейкія калекцыі. Людзі з гэтага жывуць. Рамантычна гучыць. Рамантычна гучыць. Для вас адна каштоўнасць, для мяне іншая. І першая ў свеце кніга была прыдуманая беларусамі. Прывітанне ўсім. Гэта чарговы падкаст «Нататнік бай», і сёння ў нас такая не самая звычайная тэма. І ў нас у гасцях Алесь Суша, гэта кнігазнаўца, кандыдат культуралогіі, старшыня Міжнароднай асацыяцыі беларусістаў, а таксама вельмі варта знаць, таму што гэта тычыцца нашай тэмы. Алесь, ён каардынатар шматлікіх праектаў па вяртанні каштоўнасцяў Беларусі на радзіму. Прывітанне, Алесь. Вітаю. Рады сустрэчы. Сёння я хацеў бы проста паразмаўляць, па музеях часта ездзіш і часта глядзіш на гэтыя экспанаты, і некаторыя выставы ёсць таксама па нейкім выратаваных ці вернутым каштоўнасцям у Беларусь. І мне заўсёды цікавіла, як гэта ўсё адбываецца. Шукалі, і вось выйшлі на вас, і вы пагадзіліся з намі паразмаўляць. Я цяпер толькі зразумеў, што я не ведаю і не магу сам вызначыць, і як апынулася, што такое вось культурная каштоўнасць, чаму можна называць рэчамі вось культурнымі каштоўнасцямі. Ох, няпростае, можа, самае першае, але адразу, відаць, адно з самых складаных пытанняў сённяшняй размовы, бо пытанне ў нейкай ступені, яно і навукова такое тэарэтычнае, але і будзённае. Мы ж усе ўвесь час рэгулярна, прынамсі, карыстаемся такімі словамі, як культурныя скарбы, культурныя каштоўнасці, гісторыка, культурная спадчына ці нешта падобнае. Калі кажам з боку юрыдычнага, то ў айчынным беларускім заканадаўстве на працягу савецкага і постсавецкага да недаўняга часу перыяду існавалі толькі паняцці гісторыка-культурная каштоўнасць ці гісторыка-культурная спадчына. Ну, адпаведна, спадчына складаецца з каштоўнасцей. А вось само паняцце культурнай спадчыны ў беларускай традыцыі яно не прыжылося, хаця ва ўсім свеце ёсць. Вот гісторыка-культурная спадчына тут больш ці менш зразумела на першы погляд. Маецца на ўвазе нешта каштоўная, вартая і вызначаная народам, грамадзянамі рэспублікі як такое. І адпаведна ўнесеная ў спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей. Прасцей кажучы, з пункту гледжання заканадаўства, каштоўнасцю з'яўляецца тое, што ўключылі ў спіс. Не ўключылі, значыць, не каштоўнасць. Гістарычная спадчына гэта, ну, некая дзіўная з'ява, которая існуе толькі ў нашай юрыдычнай рэчаіснасці. У свеце народы карыстаюцца паняццем культурныя каштоўнасці і культурная спадчына. Ёсць спадчына прыродная, ёсць спадчына культурная. Вот помніце ЮНЕСКО, да? У нас, напрыклад, у спісе спадчыны ёсць прыродныя аб'екты спадчыны і культурныя. І ёсць сінтэтычныя, напрыклад, да, калі і тое, і другое аб'ядноўваецца, з'яўляецца адначасова і культурнай, і прыроднай каштоўнасцю, і гэта таксама больш ці менш зразумела. А вот гісторыка-культурная спадчына гэта дзіўнае нешта. І другая праблема, которая тут таксама важная для разумення з пункту гледжання заканадаўства і вот афіцыйнага стаўлення да таго, што такое гісторыка-культурная спадчына, разумеецца, што такой спадчынай можа быць толькі тое, што знаходзіцца ў Рэспубліцы Беларусь. Ніякае іншае паняцце да нядаўняга часу не існавала. І пра культурныя каштоўнасці, напрыклад, да, заканадаўства фактычна не было, да, то есть вот у прававым сэнсе такой з'явы, як культурныя скарбы, культурныя каштоўнасці, доўгі час сапраўды не было. І толькі ўжо апошнія літаральна год 20 максімум, а рэальна 10-15, пайшла гаворка пра нейкія там культурныя каштоўнасці, у тым ліку, якія знаходзяцца за мяжою. І вот калі мы кажам пра разуменне ўжо такое больш навуковае ці папулярнае, то пад культурнымі каштоўнасцямі мы сапраўды можам разумець нешта іншае. Але тут ўсё адно застаецца самая важная спецыфічная асаблівасць. Культурная каштоўнасць – гэта не тое, што ёсць аб'ектыўна ад нараджэння, ад стварэння. Гэта тое, што атрымала такі статус у свядомасці людзей. То есть, напрыклад, вот мы сёння лічым гэта важным, значыць, гэта каштоўнасць. А праз 10 год можам так не лічыць, яна перастане быць каштоўнасцю. Ці наадварот, мы не лічылі, да, некалі, напрыклад, тыя ж кнігі з Карыны, да? Вот на сёння это безумоўна скарб, культурная каштоўнасць, ніякіх сумневаў няма, всё это наша всё, да, з Карына это наш гонар, слава і гэтак далей. А вот, напрыклад, год 150 назад пра Карыну, пра яго кнігі ў Беларусі, а ніхто не ведаў, і пра тое, што гэта нейкая каштоўнасць, нават не здагадваліся.
Таму вось статус культурнай каштоўнасці гэта тое, што мы ўкладваем фактычна ў гэты аб'ект, который існуе фармальна незалежна ад нас. Але без гэтага разумення і ацэнкі культурная каштоўнасць не можа быць. У мяне таксама пытанне, вы казалі якраз пра свядомасць, што ў нашай свядомасці пачынае з'яўляцца такім вось скарбам ці каштоўнасцю. А хто стварае гэтую свядомасць? Умоўна, ёсць нейкі набор людзей, якія гэтым займаюцца, ці як гэта адбываецца? Хто надае гэты статус? Мы самі. Вот, гэта трэба правільна разумець, няма як такой культурнай каштоўнасці апріорі ад нараджэння. І гэта не тычыцца Беларусі, так ва ўсім свеце. 200 год назад, не ведаю, Ягана Себастьяна Баха немцы таксама не ведалі. Нешта ведалі пра яго бацьку, а вот пра самога Баха, ну, не надта. Гэта створаны брэнд новага часу. Гэта брэнд нямецкай культуры, які стварылі ўжо сёння. Тое самае і мы ствараем. Брэнд Скарыны створаны. Мы разумеем цудоўна, там першыя публікацыі пра Скарыну па-беларуску з'явіліся ў пачатку 20-га, і гэта былі такія вельмі прымітыўныя толькі падыходы да тэмы. У 20-е гады 20-га стагоддзя сапраўды вот этот брэнд раскруцілі, паспрабавалі раскруціць, шмат што было зроблена, тут шырокія святкаванні адбываліся, такія яркія падзеі. Потым зноў адбываўся, да, адток цікавасці па розных прычынах. Слуцкія паясы, дзякуючы Богдановічу, і потым асабліва ў 80-е, 90-е, нулявыя створанаму, раскручанаму стаўленню Беларусі, да, і грамадства, і дзяржавы, і розных арганізацый, тых жа музеяў, яны паўплывалі на тое, што слуцкія паясы сёння наш брэнд. Тое самае нярэдка тычыцца старажытных замкаў. Ну, не патрэбна яны сёння для абароны, безумоўна, нашай айчыны, да, ад крыжакаў ці яшчэ каго. Тобто асноўнае сваё прызначэнне яны ўжо страцілі найчасцей. І вот калі нам гэта нешта сёння важнае, то гэта спадчына, то гэта каштоўнасць. Калі не кажа, то гэта проста нейкі аб'ект матэрыяльны. Вось гэты пласт, якога мы сталі нашчадкамі савецкага яшчэ, ён цяпер ужо ў два разы, ў тры разы перавышае, чым тое, што было, ці не, ці ўсё ж дадаецца вельмі вельмі маленькімі часткамі. Колькасна, я б сказаў, што гэты спіс не моцна расце. З таго спісу ўжо выключаныя многія каштоўнасці па многіх прычынах, згарэлі цэрквы. Альбо зруйнаваныя курганы старыя. Павелічэнне спісу не такое хуткае у параўнанні з, напрыклад, выключэннем, яно незначна апярэджвае. Іконы, кнігі, пра каторыя казаў, ці іншыя артэфакты, яны не так актыўна ў спіс уключаюцца сёння. Можна было б вельмі проста павялічыць гэты спіс, уключыўшы проста безліч рухомых культурных каштоўнасцей. Напрыклад, у адной толькі нацыянальнай бібліятэцы маецца, ну, напрыклад, недзе пад 10 тысяч розных рукапісаў і пад 100 тысяч рознага фонду старадрукаў. Іх можна было б вот адным проста клікам амаль, што яны ўсе апісаныя, яны вядомыя стан іх захавання. Іх лёгка можна было б уключыць у гэты спіс. Чаму гэта не зроблена, можна толькі здагадвацца. Некалькі пазіцый магу такіх выказаць. Па-першае, гэта доўга, бо кожную кніжку трэба падаваць, ну, скажам так, з пэўнымі тлумачэннямі, з ацэнкаю, у тым ліку стану захавання, значнасці, каштоўнасці, з дасье, і гэта проста вялікая праца. Другое, што тут трэба сказаць, іх рэальна шмат, гэтых помнікаў, і іх паставіўшы на ўлік, мы разумеем цудоўна, што захавальнік адразу трапляе пад прэсінг абавязкаў. Што гэта значыць? Гэта значыць, калі ты ўключыў у дзяржаўны спіс, напрыклад, гэту кніжку, ты абавязаны яе захаваць ад крадзяжу, ад пашкоджання чытачом, калі той там накрэсліць ці адарве нешта выпадкова ці спецыяльна па-рознаму ж бывае. Ты адкажаш. Перад законам прычым, да? То есть можна, ну я не скажу, што можна сесці за тое, што, да, чытач там вырашыў спаліць кніжку ў чытальнай залі, да? Ён таксама можа за гэта сесці, але ты таксама за тое, што не забяспечыў. Адказны, так. Абсалютна. І не кожная бібліятэка захоча 100 тысяч кніжак вот адным махам уключыць у спіс, а праз год можа быць, не дай Божа. Адна з гэтых кніжак недзе згубіцца, скрадзена будзе, ўсё бывае. Альбо знішчана будзе. Ну, ўсё бывае, сапраўды. Найчасцей за гэта адказваюць самі ўстановы. Напрыклад, нацыянальныя бібліятэкі ўсіх краін, да, яны валодаюць багацейшымі кніжнымі скарбамі, якія не ўключаны ў нейкія дзяржаўныя рэестры. Самі бібліятэкі разумеюць цудоўна, што яны адказныя за захаванне гэтых артэфактаў і робяць усё магчымае. І ў службовых інструкцыях супрацоўнікаў гэта ўсё дэталёва прапісана, што яны не павінны ні ў якім разе дапусціць страты гэтых каштоўных артэфактаў. Больш таго, я павінен сказаць, што гэта проста, ну, вот наша традыцыя. Мы найчасцей помнікамі гісторыі ці помнікамі культуры лічылі вот менавіта нерухомыя артэфакты. Вот стаіць храм ці замак. Всё ясна. Гэта сапраўды помнік. А тое, што там
статут ляжыць. Ну выбачайце, статуты ВКЛ 50 гадоў назад не былі каштоўнасцю. Як гэта ўпісваецца вось гэты рэестр, то бок усе кніжкі з Карыны, яны аўтаматычна цяпер становяцца культурнай каштоўнасцю ці не? Не. Усе карціны там Шагала, якія мы знойдзем, яны аўтаматычна не, таксама не. Калі мы кажам пра гісторыка-культурная каштоўнасць, вот то, што так. Заканадаўствам рэгламентуецца, то статус падобны атрымлівае аб'ект толькі пасля афіцыйнага ўключэння ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурнай спадчыны, гісторыка-культурных каштоўнасцей. І гэтым займаецца вось тая самая навукова-метадычная рада пры міністэрстве культуры. Яна сваімі пасяджэннямі, сваімі рашэннямі, адпаведна абмеркаваўшы, узгадніўшы, прымае і далей дадзены аб'ект уключаецца ў спіс. То ці бок, выключаецца? Аб'ект ён павінен існаваць вось так. То бок нельга віртуальна ўсе адразу, то бок калі ён ёсць з'яўляецца, тады яго разглядаюць так. І толькі праз галасаванне, праз пратакол, то ўсё вельмі дакладна, фармальна. А вот калі мы кажам пра культурныя каштоўнасці, то ясна, што для кожнага з нас культурнымі каштоўнасцямі з'яўляюцца вот усе абсалютна кнігі з Карыны. Што тут казаць, да? Ну так, вот. Нібыта так. Гэта ж апріорі вот яно так адчуваецца. А раз адчуваецца, значыць такім і з'яўляецца. Іншая справа, што для вас адна каштоўнасць, для мяне іншая. Да? Безумоўна, у многіх краінах ёсць міністэрствы, упраўленні, аддзелы культуры і гэтак далей. Не ва ўсіх, праўда. У некаторых у нас, напрыклад, ёсць. Яны спрабуюць рэгламентаваць эту сферу. Культура, яна ствараецца сама, жыве, развіваецца сама. І не можа быць вот, распісаная па літарках у адпаведнасці з тым ці іншым нарматыўным прававым актам. Вы казалі пра тое, што рэчы, які знаходзяцца не ў Беларусі, яны не лічацца каштоўнасцямі беларускімі. Гісторыка-культурнымі каштоўнасцямі Рэспублікі Беларусь. Так, а як тады, што вяртаюць тады? Харошае пытанне. Вяртаюць тое, што хочацца. Ніяк іначай гэта не назваць. Гэта класна. Абсалютна. І калі, умоўна кажучы, 50 гадоў назад хацелася вярнуць адно, сёння зусім іншае. І гэта нармальна. Мы вяртаем, можна гэта назваць культурная каштоўнасць. Ці культурныя скарбы, напрыклад, старадрукі беларускага паходжання, напрыклад, ці іконы, якія маюць беларускае паходжанне такога ці такога часу. Беларусы, народ, мякка кажучы, вельмі-вельмі сціплы і нярэдка вельмі асцерагаецца, каб сказаць пра тую ці іншую культурную каштоўнасць. Найчасцей беларусы ў сваёй гісторыі чакаюць, пакуль нам нехта іншы раскажа, што вот это каштоўна, тое, што ваша паходжанне мае, а потым ужо мы пачнём думаць, нярэдка пасля таго, як ўжо даводзіцца шукаць па ўсім свеце. Мы ведаем пра слуцкія паясы, да, каторыя тут ствараліся, тут цаніліся ў свой час, безумоўна. Яны сталі брэндам у нейкай меры і за мяжою таксама. І праз нейкі час, дзякуючы даследаванням тых жа польскіх, расійскіх у тым ліку, літоўскіх даследчыкаў, гэты брэнд пачаў раскручвацца. Ці канкрэтныя помнікі, вялікае мастацтва артылерыі Казіміра Сімановіча, ці статуты Вялікага княства Літоўска. От спачатку літоўцы, расіяне, палякі пра гэта напішуць, што гэта класна. І тады беларусы: "О, дык гэта ж наша". Больш таго, лепш за ўсё, калі нам яшчэ і скажуць, што гэта беларускае. Да, вот як пра Скарыну, да? То есть яго ж таксама, ну, паўтаруся, беларусы забылі, да, нам это не важна. Да моманту, калі пра яго беларусы узгадалі, пра Скарыну, пра яго ўжо напісалі і палякі, і расіяне, і немцы, і украінцы, і літоўцы, усе яго назвалі сваім родненькім, да? Некаторыя пры гэтым сказалі, што ён жа беларус, бо ён з беларускага Полацка. І тады беларусы таксама падняліся і сказалі: "Обана, это наша спадчына". Але аказалася, што гэтай спадчыны ўжо на той момант у Беларусі не засталося, бо тыя, хто знайшлі гэта імя першымі, гэтую культурную спадчыну расцягнулі па сваіх калекцыях. Так. Пераважную колькасць культурных скарбаў, культурных каштоўнасцей мы страцілі, таму што мы пра іх забылі. Мы іх перасталі цаніць, перасталі разумець, і калі мы дараслі да таго, каб іх, так бы мовіць, ацаніць, ужо стала позна, яны ўжо аказаліся за мяжою. Па тых жа старадруках магу сказаць, да, то есть пераважная большасць знаходзіцца за мяжою. Толькі рэдкія працэнты ёсць у Беларусі, і наша праблема наадварот, як бы, у тым, каб хоць у нейкім аб'ёме паспрабаваць прадставіць гэтую спадчыну нашым сучаснікам. Атрымліваецца, калі мы самі будзем нешта адкрываць і казаць, што гэта класнае, ну яно будзе класнае, ну таксама выключна для нас. І іншыя нават пра гэта не будуць ведаць і будуць казаць, што гэта, ну, не класнае. То бок гэта мы абавязкова будзем вяртаць тое, што ўсімі ўжо прызнанае, але як, ну, гэта ў адваротны бок вельмі складана працуе. Працуе? Працуе? Канешне, працуе. Яно толькі так і працуе. Ініцыятыва апошніх нават 10 гадоў па раскрутцы Скарыны. Яны паказалі, што беларусы праз імя Скарыны, праз яго спадчыну, праз вот гэтыя кніжныя помнікі скарынаўскія, зрабілі яго ў нейкай меры сусветным брэндам.
уключылі святкаванне дня нараджэння, а потым і юбілею беларускага кнігадрукавання ў календар сусветных дат ЮНЕСКО. І гэта па ўсім свеце святкавалася. Амаль кожная амбасада, буйная амбасада Беларусі, пасольства ў там нават лацінаамерыканскіх і афрыканскіх краінах праводзілі мерапрыемствы, я ўжо не кажу пра Еўропу, Азію і Амерыку паўночную, а праводзілі мерапрыемствы з гэтай спадчынай. Фактычна, нярэдка гэта была адзіная акцыя, якую на год праводзіла беларускае пасольства, і Скарына станавіўся галоўным брэндам, як бы культурным брэндам Беларусі. Так. І праз гэта там то ў Аргенціне, да, то яшчэ там у Егіпце пачалі казаць пра Беларусь у кантэксце Скарыны. Напрыклад, усё факсімільнае выданне кніг Скарыны сёння ёсць у пераважнай большасці нацыянальных бібліятэк свету. Ну, гэта ж праўда спрацавала на пашырэнне культурнага брэнду канкрэтнага выдаўца і яго кніжнай спадчыны. На брэнд усёй Беларусі, як нацыі кнігі, вот у которой ёсць свая традыцыя, ёсць свае дасягненні, ёсць помнікі кніжнай культуры, якімі мы ганарымся. Таму задача ўшанавання спадчыны сваёй, яна безумоўна павінна вырашацца найперш самой краінаю. І таму гэта адна з праблем, такая комплекс непаўнавартаснасці нацыянальнай, якая ёсць праблемай, безумоўна, для Беларусі. Мы вельмі такія асцярожныя. У той час, як гэта абсалютна нармальна для любой краіны, сябе ставіць у цэнтр свету. Мне тады цікава адразу спытаць, ось, якую магчыму фігуру можна цяпер вось так распаўсюджваць, развіваць. Чи яго імя Беларусь павінна стаць маркетолагам, каб некага зноў пашырыць і сказаць усіму свету, што ў нас вось яшчэ ёсць класнае. Я просто, ну, мне падаецца, што ўнутры краіны зараз больш-менш вось Драздовіч таго ж самага ведаюць, можна нават раскручваюць, Кішаль, Алена, але яно ж таксама за мяжой, ніхто пра гэта не ведае, хутчэй за ўсё. Мала ведаюць, прынамсі, мала. Так. Ну, ось, а можа, хто яшчэ, каго яшчэ вы будзь так назваць, можаце, ці можа... У нас багата такіх імёнаў, калі шчыра, і са старога часу і ў нашы дні ёсць, ты ж мастакі і пісьменнікі, вартыя увагі да сусветнага ўзроўню, каторыя заслугоўваюць вот такога брэндзіравання, так бы мовіць, да, працы па раскрутцы. Колькі ў нас помнікаў беларускім пісьменнікам? Ну, адзінкі. Беларускім мастакам? Так. Адзінкі. Беларускім, не ведаю, каму, архітэктарам? Адзінкі ці нулі. Не ведаю нават. Брэнд можна з нуля стварыць. Дарэчы, так. І, ну, магу мільён нават на сваім вопыце прывесці прыклады. От у 2018 годзе мы святкавалі 400-годдзе буквара. Гэта ж, ну, вот з нуля створаны брэнд. Брэнд які? Беларусь радзіма буквара. Беларусы прыдумалі буквар. Сёння мы ведаем, што вот у дзясятках краін свету, ад Манголіі і далёкага ўсходу да Сербіі, Балгарії і гэтак далей, это дзясяткі краін свету, вучацца па кнізе з назваю буквар. І гэта не проста там, ну, некі падручнік. Гэта кніга, которая дала кожнаму з нас шлях у навуку, у свет ведаў. І першая ў свеце кніга была прыдуманая беларусамі. Да? Роўна 400 гадоў назад. Атрымалася тады вот у мяне ў Лондоне папрацаваць з гэтым арыгіналам, адзіным поўным у свеце экземплярам першага самага букваря. І мы сапраўды раскруцілі гэты брэнд, як вот Беларусь радзіма букваря. Да? Мы зрабілі святкаванне, мы перавыдалі факсімільна, зноў жа вельмі шырока распаўсюдзілі гэтае выданне, правялі прэзентацыі ў розных краінах свету, да? Паказаўшы яго вот на вельмі шырокі агляд. Мы паспрабавалі прааналізаваць, як беларусы паўплывалі на ўзнікненне гэтай букварнай традыцыі ў іншых краінах. І аказалася, што беларусы прыдумалі і першыя расійскія буквары, і першыя ўкраінскія буквары, і першыя латгальскія, гэта Латвія, буквары, і самыя вядомыя польскія буквары, самыя папулярныя буквары ў Польшчы, і гэтак далей. То есть яны стварылі новую прынцыпова асветніцкую культурную традыцыю для ўсяго рэгіёну свету. Я нават не магу нічога згадаць. На жаль, на сорам, што нешта такое бачыў, ці некуды хадзіў, вось калі святкаванні гэтай былі, хаця вось пра 400-годдзе чуў. Ну і гэта ўжо добра, бо перад тым зусім нічога не было. Я ўпэўнены вельмі вялікай колькасці людзей, гэта было адкрыццём, вот што мы маем такую багатую традыцыю, это сапраўды вот такое здорава было. Ясна, што гэта толькі пачатак, да, у далейшым магло б быць больш значна. У свой час тое самае было са статутамі Вялікага княства Літоўскага. Ясна, што былі спробы 19 і 20 стагоддзяў па ўшанаванню гэтага артэфакта прававой культуры. Але, ну, скажам, у беларускі прастор гэты помнік паўнацэнна ўвайшоў толькі ў канцы, відаць, 80-х гадоў 20-го стагоддзя. Калі зрабілі тое факсімільнае выданне энцыклапедычнае, там іншыя пачалі публікацыі выходзіць. І вот сёння, да, статут успрымаецца ледзь не як першая канстытуцыя ў свеце. Да, то есть першая канстытуцыя ў Еўропе, то есть нам зноў жа культурны брэнд. А калі казаць вось пра рэчы самі, пра перамяшэнне каштоўнасці з пункту А ў пункт Б, як гэта адбываецца? Наколькі складана і наколькі часта такое адбываецца? Пастаянна. Шляхоў бясконца шмат.
ёсць і фізічнае вяртанне, і ёсць альтэрнатыўныя варыянты вяртання. Гаворка найчасцей на пачатку асабліва ішла пра фізічнае менавіта вяртанне. Хаця мы ўжо з вамі сказалі, што самае важнае гэта вяртанне ў галовы, то есть у грамадскую свядомасць. Так, гэта без гэтага ўсё астатняе не істотна. І ў гэтым сэнсе апошнія гадоў 30-40 пачалі казаць пра альтэрнатыўныя таксама варыянты вяртання, калі кажуць пра вяртанне ў грамадскі навуковы ўжытак, калі кажуць пра часовае вяртанне, калі кажуць пра віртуальную рэканструкцыю ці вяртанне. Гэта ўсё таксама альтэрнатывы. Што маецца на ўвазе? А па-першае, тыя ці іншыя культурныя помнікі можна вярнуць часова. Вот калі не атрымліваецца вярнуць вот назаўжды, то ёсць жа ну класічны варыянт часовага экспанавання. Будзем шчырыя, тое, што той ці іншы артэфакт ляжыць у нейкім зборы музея ці бібліятэкі, напрыклад, альбо архіва і іншай нейкай установы, зусім не гарантуе, што ён будзе вот у любы час даступны. З усіх вядомых выданняў, напрыклад, з Карыны, пераважная большасць ляжыць сёння ў Расіі. Вот сёння недзе 521-22 экземпляры ў свеце мы выявілі, з іх 350 трохі больш нават ў Расіі, то есть больш паловы. І тым не менш, гэта ж не з'яўляецца пярэчаннем магчымасці экспанаваць іх у Беларусі, прывесці і паказаць. І мы гэта рабілі ўжо і не раз. Другі варыянт – гэта вяртанне ў фармаце віртуальным. Да? Калі мы кажам, напрыклад, пра лічбоўку тых ці іншых помнікаў, пра іх размяшчэнне ў адкрытым доступе. Да? Бо можна зрабіць скан і павесіць на банальна нейкім сайце, да, яго поўную версію. Ёсць вяртанне праз правядзенне нейкіх мерапрыемстваў, акцый, прэзентацый, сустрэч і гэтак далей. Гэта таксама вяртанне, напрыклад, правядзенне круглага стала, вот з чаго пачалося вяртанне берасцейскай біблії, напрыклад, у верасці. Гадоў 15 назад мы пачалі праводзіць у берасці канферэнцыю пад назвай берасцейскія кнігазборы, а потым і мэтава круглыя сталы, канферэнцыі, прысвечаныя менавіта берасцейскай біблії. І гэта быў пачатак вяртанню. Самі берасцейцы упершыню многія для сябе зразумелі, што яны маюць, ну, сапраўды унікальны проста кніжны скарб, і гэта было вяртанне. Калі берасцейцы пачалі самі непасрэдна казаць, што вот у нас жа ёсць берасцейская біблія, калі яна з'явілася на помніку тысячагоддзя Брэста, у далейшым, да, у руках Мікалая Радзівіла Чорнага і ў подпісах там унізе, да, гэта ўжо пра многае сведчыла. Калі ж мы кажам пра фізічнае вяртанне, мільён шляхоў. Давайте паспрабуем для сябе зразумець, як можна вярнуць культурную каштоўнасць, якая аказалася за мяжою. Першае і самая вялікая праблема, калі яна апынулася ў зборах замежных дзяржаўных, вярнуць яе найчасцей амаль немагчыма. Калі такіх юрыдычных падстаў для вяртання няма, а іх часцей за ўсё няма, на жаль, то ні адна дзяржаўная арганізацыя замежжа не перадасць проста так культурную каштоўнасць у Беларусі ў прыватнасці. Абмен. Такое бывае, да, абмен культурнымі каштоўнасцямі. Мы вам гэта, вы нам тое. Напрыклад, тая ж нацыянальная бібліятэка, калі я там працаваў, вельмі шмат такім шляхам атрымала з-за мяжы, асабліва з Літвы. Мы мелі вельмі актыўны дакументаабмен, гэта так называецца ў бібліятэчнай практыцы, і з многімі абменьваліся каштоўнымі вельмі кнігамі, якія не захаваліся па той ці іншай прычыне ў Беларусі, але захаваліся часам не ў адным экземпляры за мяжою. І мы тады праводзілі перамовы і сапраўды атрымлівалі. Рэальна таксама атрымаць кнігі з дзяржаўных збораў замежных краін у падарунак. Як бы гэта дзіўна не гучала, пра гэта мала і рэдка хто думае, і такім шляхам вот у Беларусь вярнуліся многія вельмі рарытэтныя рэчы. У тым ліку і вельмі старыя кнігі, напрыклад, самая старажытная, напрыклад, тая ж берасцейская біблія, што ёсць у акадэмічнай бібліятэцы сёння ў Мінску, яна была падараваная бібліятэцы на яе чарговы юбілей у 1975 годзе на 50-годзе бібліятэкі з Вільні. З віленскай акадэмічнай бібліятэкі, дзе было, калі не памыляюся, тады 6 экземпляраў гэтай берасцейскай біблії, вырашылі, ну а чаму не? Зрабіць такі акт, у Беларусі ніводнага экземпляра не засталося, давайте мы адзін ім падорым. Для Вялікага Савецкага Саюза это не было трагедыяй страшэннай, а вот падарунак гэты працуе да сёння. Ён сапраўды вельмі важны, знакавы аказаўся для Беларусі. І сёння такія падарункі адбываюцца. Вы казалі пра падарунак якраз, што быў у нас з Вільні, ці нешта яшчэ з іншых краін мы атрымалі, можа нешта такое распавесці. Можа выпрасіла, ёсць такое, калі не доўга-доўга прасіла, так, і сапраўды потым нехта, ну добра, вось мы сапраўды разумеем, што гэта вельмі важна для вас, а для нас гэта так сабе, і нешта такое аддавала. Было такое нешта? На вялікі жаль, такіх прыкладаў амаль няма. Вось каб Беларусь нешта прасіла ў прынцыпе. Спецыфіка Беларусі такая. Мы вот не просім. Хаця вот усе астатнія гэта робяць і правільна робяць. Калі народ разумее, што гэта ваш наш скарб, важны, каштоўны, то ён абсалютна ў праве, ну, як мінімум папрасіць. А асабліва часам бывае, што ёсць і пэўныя падставы
прасіць, нешта вывезлі ў фармаце эвакуацыі, напрыклад, перад той ці іншай вайною, нешта вывезлі ў часе вайны, нешта, і гэта адпаведна тут юрыдычная база адразу з'яўляецца некаторая для вяртання, нешта было вывезена нібыта легальна, дзякуючы таму, што вось, ну, напрыклад, сталіца імперыі ці саюза ці рэгіёна, напрыклад, паўночна-заходняя края, да, была па-за межамі сённяшняй Беларусі. І натуральна, што ў сталіцу края ці краіны перавозіліся многія артэфакты са згоды мясцовых уладаў, царскія часы, да, у Вільню, як сталіцу паўночна-заходняга краю, у Пецярбург, як сталіцу ўсёй імперыі, а потым у Маскву, як сталіцу саюза. Сапраўды вельмі шмат што перавозілася. З маўклівай, найчасцей маўклівай згоды мясцовых, а часам з такім абсалютна адэкватным паразуменнем, гэта ж нашу культуру будуць бачыць у самой Маскве ці ў самой сталіцы Пецярбургу, да, ажно цар-бацюшка пабачыць нашы там вот што-небудзь. На тэрыторыі сённяшняй Беларусі паўнацэнных музеяў фактычна не ўзнікла ў часы Расійскай імперіі. Не было універсітэтаў, не было беларускіх школ, не было амаль нічога беларускага, да, то есть, ну, адпаведна, дзе мы гэта маглі паказаць, да, тыя ж браты Луцкевічы, да, Іван і Антон Луцкевічы, ствараючы вось пры рэдакцыі нашай Нівы вось некаторыя музейныя ініцыятывы, на пачатку самі, можна ўпэўнена сказаць, не верылі ў свае сілы. То есть Іван Луцкевіч першыя гады неблага так распрадаваў беларускія культурныя каштоўнасці. Пра гэта рэдка хто ўзгадвае, мала хто ведае. Але, напрыклад, у 1906, 7, 8 годах, яшчэ вот перыяд такі класічны Расійскай імперіі, абсалютна ніякіх спадзяванняў на стварэнне беларускага музея яшчэ не было. Тады Іван Луцкевіч прыняў рашэнне аб стварэнні філіяла беларускага ці беларускага аддзела у Львоўскім музеі, гэта тэрыторыя Аўстра-Венгрыі. Вот стварэнні там менавіта беларускага аддзела і беларускай экспазіцыі. З 905 года там ствараўся ўкраінскі музей. Андрэй Шаптыцкі курыраваў гэту працу ўсю, ён падтрымаў Івана Луцкевіча, заплаціў нават грошы яму за многія скарбы туды перавезеныя. І Іван Луцкевіч на вазах за некалькі заходаў вёз праз мяжу, даючы хабар памежнікам, беларускія скарбы, многія іконы, многія кнігі, многія скульптуры, тканіны і гэтак далей, то ёсць розныя абсалютна каштоўнасці беларускага паходжання былі перавезены на якраз у гэты перыяд з Беларусі Іванам Луцкевічам у Львоў, і там сёння дагэтуль захоўваюцца. Ну, не факт, што яны былі ў Беларусі захаваліся, канешне, калі б засталіся тут. Але па факце вот мы маем тое, што маем. Сёння мы пра іх вяртанне не просім і па харошым рахунку не маем юрыдычных падстаў, бо яно нават за грошы было прададзена. Трэба ж разумець, што беларускія культурныя каштоўнасці ляжаць за мяжою лежма найчасцей у сховішчах, бо кожная краіна найперш паказвае сваю культурную спадчыну. І перыферыя мала цікавая. З усёй павагаю вот да нейкіх беларускіх скарбаў найчасцей гэта для нашых суседзяў другасны матэрыял. Перыферыйны, так бы мовіць. І таму у нас найчасцей не просяць. Але падарункі такія бываюць, яны на сёння працягваюцца, але найчасцей ужо на ўзроўні нейкіх парытэтных абменаў такіх не самых значных, я б сказаў так, бо такія падарункі было б лагічна чакаць, напрыклад, у перыяд Савецкага Саюза, калі мы жылі ў адной вялікай краіне. Да? І там лагічна. Там яны сапраўды адбываліся. З Масквы і Пецярбурга вельмі шмат што перадавалася сюды ў Мінск. Это было, гэта рэальна, гэтым у некаторых выпадках займаліся мэтанакіравана нашы кіраўнікі, нашых устаноў культуры, вот, ну, напрыклад, першы кіраўнік Беларускай дзяржаўнай бібліятэкі Іосіф Сіманоўскі, ён мэтанакіравана сам, а потым і са сваімі супрацоўнікамі, як, напрыклад, Мікола Ўлашчык, ён тады ў бібліятэцы працаваў, яны займаліся адборам каштоўных беларускіх рарытэтаў, якія можна было патрымаць з Масквы і Ленінграда, а для Мінска. Тое ж пасля рабілі супрацоўнікі Беларускага дзяржаўнага музея, які пачаў узнікаць. Ладзіліся экспедыцыі. Той жа Іосіф Беніцыянавіч, напрыклад, акурат закупіў Віцебску, дакладней, у Алексея Сапунова статут Вялікага княства Літоўскага, яго раскруціўшы. Па ініцыятыве Сіманоўскага набылі за грошы таксама у Ленінградзе 10 кніг з Карыны, якія да сёння з'яўляюцца адзінымі 10 кнігамі, которые ёсць у дзяржаўных зборах Беларусі. Набылі для Беларусі. І вельмі ўрачыста святкавалі тады 400-годдзе беларускага кнігадрукавання ў 25-26 годах. То есть это было суперважнай падзеяй свайго часу. І вот мы можам бачыць такія прыклады. І тады многае не толькі набывалася, але і перадавалася Беларусі. Гэта было у далейшым спынена. У 30-е гады ўся зацікаўленасць мінуўшчыны і спадчыны сышла ў нябыт разам з тымі, хто яе мог ініцыяваць. У канцы 80-х, калі адначасова і пры беларускім аддзяленні фонда культуры, спачатку агульнасавецкага фонда,
як грамадская камісія і пры міністэрстве культуры БССР узніклі камісіі вяртання. І гэта вот вельмі цікавая тэма. Вот тады вельмі актыўна распачалася праца па вяртанню, па адстойванню сваіх інтарэсаў, але гэта быў ужо позні перыяд, перыяд развалу, які завяршыўся стварэннем незалежных дзяржаў і спыненнем фактычна працэсаў рэстытуцыі, якія значна прасцей можна было рэалізаваць у межах адной краіны. То есть беларусы даспелі да гэтай ідэі, калі ўжо стала позна. Хаця нешта паспелі. Некалькі разоў вы ўжо ўзгадвалі, што ёсць законныя падставы. А што гэта за законныя падставы? Ну, я так разумею, што гэта калі звезлі ў часы вайны, гэта па-любому, і гэта нейкім зафіксавана, то гэта вось законныя падставы на вяртанне. А што яшчэ, нейкія магчыма дакументы, па якім абяцалі вярнуць, ці што, ці бралі проста ў музей, нейкі па дакументах, потым таксама не вярталі. Як гэта ўсё адбываецца і што з гэтымі законнымі падставамі цяпер? Яны сапраўды ўсё вярнулі назад ці ўсё ж не? Калі мы кажам пра нейкія юрыдычныя падставы, юрыдычныя магчымасці для вяртання, то найчасцей трэба апеляваць і даводзіцца апеляваць не да нацыянальнага заканадаўства, а альбо да нейкіх лакальных актаў дагаворных, напрыклад, альбо да міжнароднага заканадаўства. Часовы вываз, напрыклад, да, ці пра абяцанне нешта вярнуць пасля таго і таго. Вот, калі такія падставы ёсць. Напрыклад, такімі могуць быць тастаменты альбо завяшчанні, да? І гэта абсалютна зразумела кожнаму, да? Калі папярэдні ўладальнік перадае нейкую сваю культурную каштоўнасць, збор, калекцыю ці асобны артэфакт за мяжу на часовае, напрыклад, экспанаванне альбо на часовае захоўванне пры нейкай умове, напрыклад, вярнуць праз 10 гадоў. Таксама можа быць нейкі іншы дакумент аб часовым перамяшчэнні, да, напрыклад, там эвакуацыя ў часе вайны ці напярэдадні вайны адбываецца эвакуацыя калекцый музейных, архіўных, бібліятэчных з аднаго месца краіны ў іншае, да, далей ад лініі фронту. Тады таксама можна спрабаваць апеляваць да вот тых цэнтральных рашэнняў, якія адбываюцца, бо эвакуацыя ёсць эвакуацыя, і тут ёсць асобны рэгламент на перыяд ваенных канфліктаў. І ёсць яшчэ таксама міжнародныя дакументы, пра каторыя абавязкова трэба сказаць. Такімі дакументамі найперш з'яўляюцца розныя канвенцыі, дамовы, пратаколы і іншыя дакументы Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, а найперш яе структуры пад назвай ЮНЕСКО. ЮНЕСКО на працягу ўсёй сваёй гісторыі займаецца пытаннямі культурнай спадчыны. Мы ведаем вот гэтыя спісы культурнай спадчыны. Так. ЮНЕСКО амаль кожнае дзесяцігоддзе да тэмы рэстытуцыі звярталася, і нават у нашым 21-м стагоддзі цэлы шэраг рашэнняў па рэстытуцыі прымалася вот менавіта ЮНЕСКО, і менавіта пры ЮНЕСКО была створаная вось тая міжнародная міжурадавая такая камісія, якая займаецца спрыяннем рэстытуцыі. Ёсць такая цэлая праграма, стратэгія нават, да, дакумент ЮНЕСКО па спрыянню вяртанню каштоўнасцей Украіны паходжання. То есть это такая фактычна дарожная карта, як сёння любяць многія казаць, стратэгія ці напрамак агульны дзеянняў па вяртанню каштоўнасцей ў краіну паходжання. Асабліва там гаворка ідзе пра тыя каштоўнасці, што перамешчаныя былі ў часе вайны, бо гэта для ўсіх зразумела, што гэта ненармальны, ну, так, экстраардынарны, да, вот так, такі перыяд. І каштоўнасці могуць перамяшчацца часам без дакументацыі, а ніякай, да, як у фармаце эвакуацыі, гэтак і ў фармаце кантрыбуцый пасляваенных, гэтак і ў фармаце нарабаваных каштоўнасцей. Многія краіны, у тым ліку нашы суседзі, маюць унутранае заканадаўства аб фактычна не рэстытуцыі. Нікому нічога не вяртаем. На заканадаўчым узроўні. Хаця такіх каштоўнасцей, дзе мы маглі б прадставіць нейкую юрыдычную базу, хапае. На вялікі жаль, пераважная большасць беларускіх скарбаў ці была знішчаная, ці была перавезеная з тэрыторыі Беларусі менавіта ў часе розных войнаў, паўстанняў і іншых канфліктаў, што адбываліся на нашых землях. Хоць нешта такім чынам, менавіта па гэтым законам, было вернута ў Беларусь ці не? Многія беларускія скарбы былі адшуканыя на тэрыторыі самой Германіі, Усходняй Прусіі, у Чэхаславакіі, у Аўстрыі, і шмат што вярнулася. Асабліва першыя літаральна пару гадоў пасля вайны. Ясна, што вярнуліся не толькі і мясцовыя некаторыя рэчы. На вялікі жаль, многія скарбы беларускага паходжання, якія выехалі на захад з фашыстамі, потым былі вернуты, але былі вернуты не ў Мінск, так, а далей на ўсход паехалі. Так, ну, бо цэнтр вяртання быў не тут. Ну, лагічна, так. Нам адзінае, што пашанцавала, што Мінск быў хабам, да, то есть, все адно многія грузы ішлі праз Мінск чыгункаю, у большасці нават выпадкаў. Вот за апошні час, кіруючыся маральнымі нейкімі сваімі унутранымі сіламі і вот гэтымі канвенцыямі, мы атрымалі з захаду цэлы шэраг вот падобных артэфактаў,
Ну вось, напрыклад, цэлы шэраг архіўных дакументаў і кніг з той жа бібліятэкі Храптовіча ў Шчорсах вярнуўся з Германіі. Там адзін з мясцовых афіцэраў нямецкіх у часе Юліус Герман, калі не памыляюся, у часе першай сусветнай вайны ваяваў на беларускіх фронтах вот тут. І ў Шчорсах, ўжо ў разбураным гэтым палацы, ён знайшоў вот эту перапіску Храптовічаў і іх нашчадкаў Буцянёвых і фрагменты бібліятэкі, вывез іх з сабой ці адправіў пасылкаю туды да сябе ў Германію, а ўжо потым завяшчаў перадаць іх сюды ў Беларусі. Нашчадкі пасля яго смерці гэта зрабілі, выканалі адпаведнае рашэнне, перадалі іх у Беларусь. Гэта не адзіны прыклад, абсалютна ў тым ліку з Германіі. Гадоў 10 назад, напрыклад, у батанічным садзе Берліна знайшлі фрагменты бібліятэкі горадскай акадэміі, которая таксама ў часе другой сусветнай вайны была вывезена з Беларусі. Нідзе там у скрынях доўгі час ляжала, ну, лічылася вот горадская акадэмія, там сельскагаспадарчая тэматыка. У Берліне ёсць вот батанічны сад, это вся сістэма медыцынскіх навук, гэта акадэмія, акадэмічная структура навуковая, вот ім гэтыя кнігі спатрэбяцца. Яны там не выкарыстоўваліся і пра іх немцы асабліва не ведалі, а разбіраючы скрыні знайшлі даволі шмат кніг, вот менавіта з горак, беларускіх горак Магілёўскай вобласці. Адшукаўшы, яны адразу ж прасігналізавалі, што вот у нас ёсць такія кніжкі, звярнуліся да пасольства і да нацыянальнай бібліятэкі. Нам прапанавалі, і мы, доўга падумаўшы, перадалі, тады дамовіліся, што ў горкі гэтыя кнігі павінны вярнуцца. Яны адпаведна былі перададзены ў Беларусь. Калі такое адбываецца, сапраўды дзяржава, якая выконвае маральныя абавязкі, як гэта зрабіла Германія, яна ўспрымаецца як годны міжнародны партнёр. Ну, гэта так адразу нават падаецца, што так, сябры-сябры. А калі казаць пра прыватныя нейкія калекцыі? Ёсць прыватныя калекцыі ў Беларусі, ёсць прыватныя калекцыі за мяжою, замежнымі прыватнымі зборамі. Хоць гэта юрыдычныя асобы, хоць фізічныя, неважна, можна весці перамовы пра што заўгодна. У сэнсе з імі можна весці размовы пра набыццё, пра закупку для, напрыклад, Беларусі, тых ці іншых каштоўных для нас артэфактаў. І гэта нармальная абсалютна з'ява. Больш таго, ёсць шмат пляцовак, так бы мовіць, дзе гэта робіцца легальна. Я маю на ўвазе шматлікія аукцыёны. Так, так. Букіністычны гандаль, гандаль артэфактамі мастацтва, галерэі розныя і гэтак далей. Вось, беларускія помнікі амаль пастаянна, не скажу кожны дзень, але дакладна кожны месяц усплываюць на розных аукцыёнах, у галерэях і гэтак далей. У 20-м стагоддзі ў зборы нашых устаноў трапілі вельмі многія рарытэтныя рэчы, которые некалі захоўваліся на нашых землях, потым трапілі ў прыватныя зборы, нярэдка падчас вайны. Альбо былі такія, што крадзеныя, гэта адна з такіх складаных тэм. Вось, нярэдка ў продажы, напрыклад, мне было шмат такіх прыкладаў, калі да нас у нацыянальную бібліятэку прыносілі кнігі, якія гадоў 30 назад былі скрадзены з нацыянальнай бібліятэкі. Альбо знаходзілі штампы, нейкія інвентарныя нумары на гэтых кнігах, якія дакладна былі нашы, мы адразу гэта бачылі. Было так, што мы звярталіся ў прокуратуру і іншыя органы, каб акуратна вырашыць гэта пытанне, не ствараючы ні для каго праблем. Альбо, ну, часам даводзілася рэзка і жорстка вырашаць пытанне, бо мы не маглі траціць дзяржаўныя грошы на набыццё кніг, якія і без таго фармальна належаць дзяржаве. Гэта было б немэтавым выкарыстаннем фінансаў, да, то есть это ненармальна. І мы гатовыя былі па многіх пазіцыях судзіцца, і часам гэта ледзь не да суда даходзіла, але найчасцей з прыватнымі ўладальнікамі пытанне вырашаецца двума шляхамі. Гэта зноў жа падарункі, іх шмат. Часта вот такія падарункі адбываюцца па ініцыятыве, ну, назавем гэта так, саміх устаноў. Напрыклад, мы знаходзім каштоўную кнігу на замежным аукцыёне ці ў замежнага ўладальніка, і будзем шчырыя, дзяржава з цяжкасцю умее гандляваць на аукцыёнах, гэта асобная вялікая тэма. Значна прасцей запрасіць прыватнага партнёра ў гэты працэс, які можа набыць і можа прылюдна, публічна, прыгожа падараваць. І гэта працуе. Тут многа прычын для такой размовы. Першая это реклама, конечно, да, то есть для любой кампаніі правядзенне падобнай акцыі, калі вот наша хорошая кампанія, да, вот вярнула ў Беларусь такі рарытэт. Ну, мы сапраўды зрабілі вельмі шмат. Напрыклад, тыш выданні Казіміра Семяновіча, вялікае мастацтва артылерыі, мы вярнулі ўсе выданні на ўсіх мовах ў Беларусь пры падтрымцы спонсараў. Ну, увесь час знаходзілі новых і новых партнёраў. Ну, магу нават і называць, магу не называць, то есть это і IT-кампаніі, гэта і банкаўскія кампаніі былі, самыя розныя, это там Слодыч, да, то есть вот здавалася б зусім далёкая ад культуры тэма, да, то есть займаюцца вот вытворчасцю печыва, такіх вот прадуктаў спажытковых, але яны таксама сябе вельмі прыгожа паказалі, як такі культурныя мецэнаты ў свой час. Зрабі добрую справу, нешта нармальнае, да, я тады паверу, што ты можаш рабіць добро.
Вот, напрыклад, купі нейкую там рарытэтную для Беларусі каштоўную, не ведаю, кнігу, ікону, што заўгодна. Адрэстаўруй замак, палац хаця б там, ці касцёл, ці царкву, ці мячэць, не ведаю, што хочаш. Вот мы тады паверым, што ты можаш тварыць добрыя рэчы, ты клапоцішся пра сваю краіну, пра свой народ, пра людзей гэтай краіны. І гэта пачалі разумець самі бізнесмены. І з нулявых і да нашага часу мы вось кожны год фактычна рэалізуем падобныя праекты і сёння па вяртанню культурных каштоўнасцей пры падтрымцы, так бы мовіць, спонсараў ці мецэнатаў. Мы размаўляем якраз такі пра грошы і ці як вышукаць на аукцыёнах і як гэта набываць потым за гэтым аукцыёнах. Ці ну, гэтыя рэчы адразу будуць таксама лічыцца беларускімі нацыянальнымі культурнымі каштоўнасцямі, нешта такое. Грошы заўжды псуюць справу, кажуць, а часам, канешне, і дапамагаюць. Вось у дачыненні да культурных каштоўнасцей іх магчымага вяртання ў Беларусь з асабліва прыватных калекцый грошы, канешне, павінны дапамагаць. У рэчаіснасці неяк так беларускія музеі, архівы, бібліятэкі непрызвычайныя для працы з грашыма у плане набыцця ў прыватных асобаў. Адна справа, калі мы набываем вот па расцэнках, пры эскурантах, да, кніжкі ў выдавецтвах, тут усё ясна. А вот як музею гандляваць на аукцыёне, перабіваць кошты, змяншаць гэтыя кошты, як ціснуць, можа быць, на ўладальніка, каб ён прадаў. Гэтаму на бібліятэчных, музейных і архіўных аддзяленнях універсітэтаў не вучаць. На вялікі жаль, для нас гэта вялікая праблема. Беларускія музеі, бібліятэкі і архівы слаба працуюць з замежнымі аукцыёнамі і нават прыватнымі ўладальнікамі. Тут прычын вельмі шмат. Па-першае, тут трэба ўмець арыентавацца ў замежным антыкварным букіністычным рынку. Спецыфічны вельмі навык, які патрабуе ведання моў, здольнасці да камунікацыі з прыватнымі структурамі для, напрыклад, дзяржаўнай арганізацыі. Просто сама тэма абгрунтавання кошту ўжо выклікае праблемы. Адна справа, ты бачыш прэс-курант выдавецтва, і абсалютна незразумела, як бібліятэка ці музей, напрыклад, можа патлумачыць, што вот, напрыклад, гэты экземпляр выдання з Карыны вот год назад прадаваўся за 10 тысяч даляраў, чаму ён вот сёння іншы экземпляр ці гэты самы прадаецца на аукцыёне за 30 тысяч даляраў. Яшчэ большая праблема гэта міжнародныя праплаты. Да? То есть мы ж разумеем, што бюджэт, напрыклад, у Рэспубліцы Беларусь, гэта спецыфічная форма фінансавай камунікацыі. Гэтыя грошы трэба закласці, запланаваць у бюджэт. Кніжка з'явілася вот толькі цяпер у продажы, яна прадаецца тыдзень на гэтым аукцыёне, заўтра яе не будзе. Ты не можаш за год запланаваць, што ты ў наступным годзе купіш на аукцыёне вот гэтую кніжку, бо ты проста не ведаеш, што яна будзе там прадавацца. Далей у цябе не атрымаецца найхутчэй прадугледзець, які будзе яе кошт. Ты можаш круціць для скроні, паказваюць, што это неправільны кошт, ты неправільна думаеш, ты неправільна ацэньваеш, але ўладальнік можа настойваць на сваім і да канца стаяць: не, я не прадам за гэты грошы, это мая ўласнасць, колькі хачу, столькі кажу. Ну, так, не хочаш, так не купляй. Так. Праблема для бюджэтных устаноў гандляваць на аукцыёне. Ну, вот як вы ўяўляеце сабе, каб бібліятэка ці музей, наша беларуская, пайшла на замежны аукцыён і ў замежнай валюце вот так вот падымала руку на 10 даляраў ці на 500 даляраў, больш і больш з кожным разам, да, калі цябе тваю стаўку перабіваюць. Хаця некаторыя краіны, дарэчы, у такім фармаце і дзейнічаюць, да? То есть у многіх краінах ёсць, ну, скажам так, сітуацыя, калі дзяржаўная ўстанова, напрыклад, нейкі нацыянальны музей ці нацыянальная бібліятэка ці архіўная ўстанова альбо нейкая іншая нацыянальная, можа, напрыклад, на аукцыёне мець права рашаючага голаса. Бібліятэка па-любому забірае гэту кнігу, яна не сплывае з краіны, не пераходзіць у прыватныя рукі, калі нацыянальная бібліятэка, напрыклад, лічыць, што гэта нацыянальны рарытэт, і ён павінен быць у фондах гэтай самай нацыянальнай бібліятэкі. Вось, гэта добрае вырашэнне пытання, нарэшце, якім чынам можа дзяржава ці вось нацыянальныя нейкія інстытуты паўплываць на тое, каб гэты здабытак быў вось менавіта ў іх і для ўсіх потым паказаны. Гэта класна. Безумоўна. Але ў межах вось традыцыйных схем фінансавых працэдур нашай краіны, напрыклад, на сёння гэта нерэальны шлях. Асабліва, калі гаворка ідзе пра замежны гандаль. Да? У замежнай валюце, это асобная тэма, з улікам інфляцыі, змены курсаў, значна больш эфектыўна атрымліваецца працаваць у той сітуацыі, калі адбываецца такі непасрэдны кантакт з уладальнікам, калі мы знаходзім яго, калі мы з ім, так бы мовіць, дамаўляемся, такое джентльменскае пагадненне, не пісьмовае, заключаецца, што ты адкладзі, пакуль нікому не прадавай, мы з табой
дамаўляемся папярэдне на гэты кошт і паспрабуем абгрунтаваць гэты кошт на гэтае, напрыклад, рарытэтнае выданне ці іншы нейкі артэфакт каштоўны перад тымі ці іншымі фінансавымі структурамі, дзяржаўнымі альбо прыватнымі. І тады вот сапраўды можа быць вынік. А на дзіва многае атрымалася зрабіць, дзякуючы таму, што вот это загадзя ўсё прадумалі. Нешта мы тады з калегамі пачалі пад даты прывязваць, да, там 1000-годдзе Брэста, 500-годдзе беларуская кніга друкавання, 400-годдзе буквара і гэтак далей. І як толькі пачынала гучаць вот нейкая тэма пад круглую прыгожую дату, адразу знаходзіліся спонсары ці мецэнаты, карці кажучы, партнёры нашых дзяржаўных установ, которые гатовыя былі ў гэта ўкласціся. І гэта было просто шэдэўральна. Мы за гэтыя гадоў 15 вярнулі просто неапісальную колькасць суперкаштоўных рарытэтаў. Напрыклад, найлепшыя беларускія карты з нашымі землямі, это там і карты Меркатара, на которых упершыню, напрыклад, Вялікае княства Літоўскае было абазначана, Радзівілаўскую карту, напрыклад, гравюра Цюнта з выявою Гродна знакамітая. Многія рэчы вярнулі. Старадрукі, рукапісы, там і стараверскія, і яўрэйскія, і татарскія, якія заўгодна, шмат усяго. Статуты Вялікага княства Літоўскага, вельмі каштоўныя нотныя рукапісы, вельмі цікавыя архіўныя дакументы, у безлічы проста па колькасці сваёй вярталіся, вельмі высокага ўзроўню пазначнасці сваёй. І гэта было ўсё за сродкі самых розных арганізацый. Амаль усе беларускія банкі прайшлі фактычна праз вот гэты працэс вяртання. IT-кампаніі, некаторыя, па крайней меры, беларускія, вот паказваюць добры прыклад, як такая сацыяльная, да, вот патрыятычная арыентаванасць можа працаваць на карысць банка ці IT-кампаніі, напрыклад. Ну, вот не на абы што патраціцца, на тое, што можна праесці, а на каштоўнасць, якая будзе стагоддзямі працаваць для ўмацавання краіны і народа. Ёсць нават вопыт калектыўнага збірання грошай, да, напрыклад, вядомы вопыт, калі на статут ВКЛ, да, збіралі для музея горада Магілёва грошы. Там 35 тысяч ці колькі? Там 45 тысяч быў агульны кошт. Я памятаю. З іх, праўда, усю суму, канешне, не атрымалася сабраць, на жаль. У нас просто яшчэ культуры такой няма, вот так, калектыўнай, ці тады не было калектыўнага збору сродкаў для вот нейкіх такіх дзяржаўных ці нацыянальных задач. Але важную частку этой сумы сабралі, а астатнюю мясцовыя спонсары, вот кампанія мясцовая падтрымала, і статут быў набыты. Сёння гэта адзін з галоўных рарытэтаў, які ёсць у музеі горада Магілёва, які экспануецца як нацыянальная святыня фактычна, і з такім гонарам прэзентуецца ўсім гасцям горада. Это сапраўды важна. Ёсць тэмы, которые раз'ядноўваюць грамадства, дзе мы можам, як бы мовіць, пабіцца і разысціся, чубы падраць, да, і нават, ну, панішчыць сама сябе. Вот это самаедства ёсць у беларусаў. А вот культура і культурная спадчына — гэта тое, што можа нас яднаць, да, дзеля карысці вот агульнай дзяржавы, якія б у нас там не былі погляды, ўзросты ці яшчэ што. Вот культура — гэта ўсё адно тое, што яднае, як той скарына, што мы казалі. Ён свой для ўсіх. І для старых, і для малых, і для вясковых, і для гарадскіх, і для праваслаўных, і для католікаў, і для атэістаў, і, ну, летні да, для мусульманнага, да, хаця біблію выдаваў. Ён для ўсіх свой, ён для ўсіх родны, блізкі, зразумелы, яму зразумела, чаму стаіць помнік. І вакол скарыны можна аб'ядноўваць беларускае грамадства. Вот, то есть на аснове культурнай спадчыны мы павінны б яднацца, а не разбягацца. І гэта вот вельмі важны пасыл, который б хацелася даць. Калі ў лічбах, гэта вось, напрыклад, за апошні там 15 гадоў, гэта, не ведаю, сотні тысяч даляраў, напрыклад, ці мільёны даляраў, ці дзясяткі мільёнаў даляраў было патрачана на тое, што вось вернута ў Беларусь. Можна нейкі такі вось, ну, агулам нейкую такую лічбу там прыкладную налічыць, вось, якую можна сказаць? Можна сказаць пра мільёны. Мільёны даляраў. То бок на мільёны даляраў беларусы вось вярнулі спадчыны. Ну, пытанне безумоўна ацэнкі, але паўтаруся, часта вяртаецца бясплатна тое, што каштуе вялікіх грошай. Вось. І тут не заўжды палічыш, да, то есть ацэнка можа быць толькі умоўная ў многіх выпадках. Але я ўлічваю найперш тыя рэчы, дзе давялося заплаціць, я ведаю гэтыя грошы. Вот, часам асобныя толькі артэфакты каштуюць соцень тысяч даляраў. Ну, што такое, я не ведаю, мільён евро? Да, вот, ну, конечно, здоровенные, просто колоссальные гроши. Мне их не уявить. Подаец, так. Да, так. У меня их быть не может. Хотя, как бы, я удельничал у проектах, которые каштовали таких грошей. Да? То есть я имел непосредственно до этого дочинения, как такие гроши тратить. Как бы, иншая справа, что они не на меня шли, безумовно. Да? Они шли на некие, знову же, проекты по вертанні культурной спадчины, например. Але
Ну гэта грошы ў памерах стагоддзяў просто мінімальныя. А калі казаць пра ўсё ж аўкцыёны, ёсць нейкія спецыяльныя людзі, якія займаюцца аўкцыёнамі, то бок ён сядзіць, яго працоўны дзень 9 прыходзіць на працу і пачынае картаць. Вось яго задача, ён гэтым займаецца, шукае, ён разумее, што вось гэта каштоўнасць, ён разумее, што гэта беларуская каштоўнасць, ці напрыклад, што гэтую каштоўнасць можна будзе ўзяць, а потым памяняцца з кім-небудзь. Ну гэта сапраўды добрых ведаў чалавек павінен быць. Ёсць такая прафесія ось у нас, ці нехта гэтым займаецца? Культурная каштоўнасць набытая, умоўна кажучы, калі ты эксперт знайшоў на недзе аўкцыёне ці ў прыватнай калекцыі нейкі скарб сапраўдны, а яго папярэдні ўладальнік пра гэта не асабліва здагадваецца, за бясцэнак часам табе прадае тое, што ты пасля з наварам у 5000% прадасі. Людзі з гэтага жывуць. Многія у многіх краінах света многія эксперты адмыслова ходзяць па гэтых барахолках, па розных кірмашыках, галерэйках рэгіянальных, прычым не ў цэнтры, дзе там прадаецца папса за вялікія грошы, а недзе на перыферыі блашыныя рынкі так званыя вывучаюць і адшукваюць там абсалютна ўнікальныя рэчы, которые маюць сусветную значнасць і нацыянальную значнасць, которые пасля за вялікія грошы прадаюць тым жа бібліятэкам і музеям, которые гэтым не займаюцца. Нават спецыяльнасці ў некаторых універсітэтах свету ёсць, дзе на вот гэта рыхтуюць. Антыкварны бізнес, назовем это так. Так. Ёсць такія індзяны Джонсы, которые вот мэтанакіравана на гэта вучацца і потым з гэтага жывуць. Шукаюць сапраўдныя сусветныя рарытэты і потым вот на гэтым нармальна сябе чуваць. Вельмі так рамантычна гучыць. Рамантычна гучыць. Хаця не заўжды так все проста, бо на гэтым можна і прагарэць. На вялікі жаль, беларускія музеі, бібліятэкі і архівы такіх агентаў у штаце не маюць. Не маюць структур, которые займаюцца пошукам. Мы некалі, дзякуючы ініцыятыве Адама Мальдзіса, ну, вядомы чалавек, чалавек акадэміі, як яго называлі, ініцыявалі правядзенне такога сур'ёзнага вельмі даследавання па вывучэнні замежнага і нацыянальнага вопыту, па вывучэнні вот якраз пытання вяртання. Як, дзе ў свеце, хто гэтым займаецца? Якія ёсць камісіі па вяртанні, спадчыны, якія дзяржаўныя камітэты і органы гэтым займаюцца, недзе ёсць там міністэрства цэлае, да, па пытаннях спадчыны, культурнай спадчыны. А ў нас ёсць і камісіі, нават некалькі іх ужо было, я тры камісіі магу назваць вяртанні, якія працавалі вот толькі ў перыяд незалежнай Беларусі. Спецыялісты такія ёсць. Некалі, напрыклад, мы, па-моему, гэта адзіны вопыт у рэспубліцы, пры нацыянальнай бібліятэцы мелі такі цэлы пул нашых агентаў. Не толькі, дарэчы, ў Беларусі, але і за мяжою, якія адмыслова для нас займаліся тым, што сядзелі на аўкцыёнах, ну, у сэнсе, вот увесь час маніторылі сітуацыю па аўкцыёнах і вывучалі, што каштоўная беларуская з'явілася ў продажы. І да нас адразу беглі. Мы дадаем вот яшчэ столькі працэнтаў, гэта будуць нашы камісійныя, так, ну, так мовіць, за тое, што мы туды паедзем. Паўдзельнічаем у аукцыёне, заплацім за ўдзел у гэтым аукцыёне. Будзем гандлявацца да такой-то сумы, которую мы з вамі папярэдне ўзгоднім. Потым за такія грошы, і гэта легальна, афіцыйна, мы даставім з афармленнем усіх працэдур, парастаможцы, дзяржаўнай рэгістрацыі, ўсё астатняе, што вам, ну, вы не ўмееце гэта, у вас няма такіх спецыялістаў. Вам гэта будзе зрабіць амаль немагчыма. Мы гэта зробім вот за такія-такія грошы. Мы дамаўляліся, і толькі пасля гэтага распачыналася праца. Гэтыя агенты, да, атрымаўшы папярэднюю падтрымку, праўда, рызыкуючы, бо ніякіх грошай ад нас не мелі загадзя. Ну, не магла дзяржаўная арганізацыя даць авансам нейкія грошы. Ну, вот, яны ехалі за свае грошы, закупалі, прывозілі, і потым праз нейкія дзяржаўныя фарматы, напрыклад, праз букіністычны гандаль, да, яны гэтыя кнігі туды здавалі, і мы ў іх выкупалі праз букініст. Такое бывала, і такія вот агенты, гэта адзін з нешматлікіх варыянтаў, як Беларусь можа сёння купляць нацыянальныя каштоўнасці за мяжою. І там не толькі пра грошы ідзе гаворка. Ведаю выпадкі, калі вот такія агенты там з рэвальверам у кішэні, это абсалютна сур'ёзна кажу, ехалі там між краінамі, баючыся, што іх там спыняць, ведаючы, што яны вязуць недзе машыну, вот, і яны не змогуць давесці, да, да канца маршрута свайго. Многа чым яны рызыкуюць, урэшце тым, што ніхто не купіць, яны проста прагараюць, да, то есть патраціў толькі што 100 тысяч евро, да, прыкладу, там на, здавалася б, каштоўны рарытэт, а яго раз і вырашылі, там нейкія камісіі пачесалі па тыліцу і вырашылі, што грошай няма, ці занадта многа, ці не хочацца нешта іншае, давайце купім. А вот я дзе цяпер. Закладвалі свае кватэры, каб купіць той ці іншы артэфакт. Уласныя грошы ў вялікіх аб'ёмах закладвалі проста, каб паспрабаваць. А часам просто з такога, ну, патрыятычнага чыста пачуцця вярнуць гэтыя скарбы Беларусі. Таму па-рознаму бывае, гэта вельмі рызыкоўны бізнес, але жывы. Ці ёсць гэты спіс,
што шукае Беларусь, што шукае вось нейкую спадчыну, і ці ў гэтым спісе ёсць такія рэчы страчаныя быццам бы ў невядомым накірунку, вось як той ж самы крыж Ефрасіні, і ці можна паглядзець гэта, таксама быццам бы дапамагчы ці шукаць, сядзець на аукцыёнах. Ёсць такія спісы, ёсць дзе паглядзець, але ўсё там не пабачыш. У нас ёсць электронны ресурс нацыянальнай бібліяграфіі, але паўнацэннага каталога вот усяго, што ў нас выходзіла, у нас дагэтуль не з'явілася, на вялікі жаль. Больш ці менш дакладна мы апісалі кірылічныя выданні, то што вот на рускай, беларускай, старабеларускай, царкоўнаславянскай мовах выдавалася кірылічным шрыфтам. Праца Вацлава Ластоўскага, каторай 100 гадоў. Гісторыя беларускай крыўскай кнігі, гэта на сёння адзін з найлепшых каталогаў беларускай рукапіснай кнігі. Ну вот здавалася б, да, 100 гадоў ўжо прайшло з таго часу, і прычым кнігу выдалі ў Коўне, ў Літве, да, то есть за межамі Беларусі, здавалася б. Калі ж казаць пра ўсё-такі спісы, то ўсё-такі гэта праца сапраўды ёсць. Найбольшы ўнёсак у яе абсалютна дакладна трэба сказаць, зрабіла грамадская камісія вяртання, які ў далейшым перафарміраваўся ў фонд беларускі, беларускі фонд культуры. Гэты фонд стаяў ля вытокаў стварэння многіх музеяў, многіх культурных ініцыятыў, многіх выданняў, каторымі мы ганарымся. Тое ж там трохтомнае выданне Біблії Скарыны, ці статут, ці многія іншыя. Яе ў свой час ініцыяваў Іван Чыгрынаў, першы кіраўнік вот беларускага фонда культуры, і кіраваў ёю доўгі час Адам Мальдзіс. Менавіта ён стаяў ля вытокаў вот гэтай усёй працы, тое, што рабіў Адам Мальдзіс у канцы 80-х гадоў. У складзе вот беларускага фонда культуры ініцыяваўшы, стварыўшы гэтую камісію, ну нічога падобнага больш у нас не было ні да таго, ні пасля таго. Гэта быў сапраўдны рухавік вот беларускай культуры і асабліва пытанняў рэстытуцыі, вяртання культурных каштоўнасцей у Беларусь. Прынамсі, ідэя вот новага часу, найноўшага, лепш сказаць, часу па вяртанні нашых скарбаў, яна атрымалася ў значнай ступені на падтрымцы ідэях і намаганнях Адама Мальдзіса. Гэта грамадская камісія, яна стварыла велічэзныя спісы і картатэкі культурных каштоўнасцей. Прадстаўнікі камісіі ездзілі самі непасрэдна па ўсім свеце, асабліва па суседніх краінах, вышуквалі, апісвалі гэтыя артэфакты і рарытэты. Калі хто памятае, былі такія зборнікі вяртання, 7 зборнікаў выйшла, менавіта пад такой назвай вяртання. У 90-е гады, у нулявыя яны выходзілі, і гэта быў проста фурор. Кожны зборнік гэта былі спісы вот гэтых каштоўнасцей, якія былі страчаны. То есть не проста былі створаныя картатэкі і базы даных, але і вось выданні. Гэта велічэзная праца ледзь не была знішчаная. Яна ледзь не была забытая, бо быў ліквідаваны фактычна Скарынаўскі цэнтр. Камісія вяртання таксама прыпыніла сваю дзейнасць, перасталі выходзіць зборнікі вяртання, і Адам Восіпавіч Мальдзіс да апошняга дня вельмі клапаціўся, ці не забудзецца, ці не знікне фактычна ўся праца многіх людзей на працягу 10-годзяў. Таму у самым пачатку 10-х гадоў, калі не памыляюся, ўжо вот нашага 21-га стагоддзя, 2010-х, ён ініцыяваў новую вялікую працу, атрымаў падтрымку з боку і адміністрацыі, і міністэрства замежных спраў, і міністэрства культуры. Падтрымку, якая прадугледжвала выкананне асобных работ на працягу некалькіх гадоў. Што было зроблена? Па-першае, мы прааналізавалі увесь вопыт нашых суседзяў і некаторых аддаленых краін па працы з культурнай спадчынай, што знаходзіцца за мяжою. Мы вывучылі сапраўды працу розных камісій, органаў, арганізацый за мяжою, дзяржаўных і недзяржаўных, грамадскіх і прыватных, па вывучэнні культурнай спадчыны сваёй краіны, якая апынулася за межамі, якую можна і трэба было б вярнуць. Як яны працуюць, дзе шукаюць грошы, хто іх падтрымлівае, якая юрыдычная база ў гэтай краіне, якое заканадаўства. І гэты ўвесь вопыт фактычна быў абагульнены, былі зведзеныя ўсе звесткі і гэтых камісій разам, і публікацыі зборнікаў вяртання. Усе знаходкі, якія на працягу некалькіх 10-годзяў былі зробленыя навукоўцамі айчыннымі, была створаная фактычна агульная вялікая база, ці правільней сказаць, банк даных, які ўключаў звесткі і пра каштоўнасці музейныя, пра каштоўнасці бібліятэчныя, пра каштоўнасці архіўныя, любыя, каторыя маюць значнасць для Беларусі, але альбо страчаныя, альбо перамешчаныя, альбо вернутыя. Вот гэтыя тры блокі сталі асноваю. І ў далейшым, апрача ўласна банка даных, мы яшчэ зрабілі і сам інтэрнэт-партал вось гэтых страчаных культурных каштоўнасцей і вернутых культурных каштоўнасцей. Інтэрнэт-партал з вельмі функцыянальным пошукам, структураваннем матэрыялаў, калі ты па некалькіх крытэрыях можаш адабраць вось тыя ці іншыя помнікі.
гэта ўсё было доўга былі абмеркаванні, бо гэта былі дзяржаўныя грошы, да, і яны адпаведна кантраляваліся. Сайт, который сёння дзейнічае, вось гэты вяртанне, ён вяртанне бай, трэба так, ага, вяртанне бай, каб была магчымасць вот усіх ахвотных, так. Я шчыра абсалютна запрашаю пазнаёміцца і шчыра вельмі ўдзячны універсітэту культуры, што яны падхапілі гэтую ініцыятыву, там рэгулярна з'яўляюцца то нейкія навіны, то яшчэ што. Але самае важнае, там можна пазнаёміцца з вось гэтымі спісамі. Прынамсі, там ёсць, ну, скажам так, шмат соценныя спісы культурных каштоўнасцей і музейных, і бібліятэчных, і архіўных, з абазначэннем месца захоўвання сучаснага, з абазначэннем, калі няма невядома, то прынамсі ўсіх звестак пра гэты помнік, часам з бібліяграфіяй, дзе можна пачытаць падрабязней пра гэты артэфакт, ці комплексны помнік, чаму ён перамешчаны і гэтак далей. Мне падаецца, на сёння гэта галоўны рэсурс, которым запрашаю ўсіх карыстацца, вот каму неабыякавыя пытанні культурнай спадчыны. Ну і на гэтым сайце дакладна павінен быць крыж Ефрасіні-Полацкай. А я проста насамрэч гэта такая дэтэктыўна-крымінальная гісторыя, пра якую узгадваюць часам, можа часта нейкія артыкулы часам выходзяць. Ну гэта такая, ну, святыня, пра якую і павінны беларусы ведаюць, нават мне падаецца, што раней там мая радзіма Беларусь былі гэтыя падручнікі 5 там можа 4 класа. Я таксама памятаю, што мы глядзелі, мы бачым, усе бачылі сёння малюнкі гэтыя, што з ім здарылася і дзе яго можна шукаць, і як думаеце, ці ён калі-небудзь вернецца да нас? Упэўнены, што вернецца. Канца буду адказваць. Абсалютна упэўнены, што абавязкова вернецца. Упэўнены, што ён не знішчаны. Упэўнены, што наш народ яго яшчэ пабачыць, і гэтая святыня застанецца з намі. Больш таго, яна застаецца з намі. Пакуль мы пра яе кажам, пакуль мы пра яе памятаем, пакуль гэты крыж, вот ён усюды вакол нас, да? Ён шмат у якой сімволіцы, ён прадстаўлены ў сувенірнай прадукцыі на беларускіх марках, у паштоўках, у падручніках, на дзённіках і шмат дзе яшчэ. Гэта ўжо, значыць, вяртанне адбылося. Ну так, гэта мы пачнем атрымліваць, пачынаем як з самага пачатку, так. Што, ага, так. Вяртанне ўжо адбылося. Так, так. Беларусы не забыліся пра крыж, хаця многа разоў спрабавалі. Крыж гэты шматразова цярпеў ад беспамяцтва і шматразова цярпеў ад розных навалаў. Яго шматразова перавозілі туды і сюды, і гэта вядомая гісторыя. І Іван жахлівы, 16-е стагоддзя, Лівонская вайна, гэта ўсе полацкія жахлівыя гісторыі. І далейшыя спробы, напрыклад, у часе наполеонаўскіх войнаў, калі базыліяне, якія уніяцкі ордэн манаскі, да, яны у Полацкай Сафіі на той час мелі галоўны манастыр у горадзе, яны фактычна і хавалі крыж у той час, прычым хавалі яго як ад езуітаў, якія спрабавалі скрасці неаднаразова полацкія езуіты, гэтак і ад наполеонаўскіх войскаў, якія ўвайшлі ў горад, да, замуроўваючы крыж у сцяну храма, фактычна, да, ці неяк іначай, розныя былі гісторыі. Была непростая сітуацыя з далейшымі вандраваннямі крыжа, дзякуючы епіскапу Лужынскаму, каторы яго павазіў і ў Расію, і крыж мог не вярнуцца. Былі далейшыя вандраванні і забыццё пачатку савецкага перыяду. Было далейшае знаходжанне цудоўнае, якое прыпісваецца Вацлаву Ластоўскаму. Нібыта ён менавіта адшукаў гэты крыж і вярнуў яго ў Мінск, перадаў у Беларускі дзяржаўны музей, але галоўнае, што ён зрабіў, ён вярнуў крыж з беспамяцтва. Не факт, што ён сам яго знайшоў, тут якраз ёсць некаторыя сумневы, але непасрэдны ўдзел у вяртанні крыжа ў грамадскую свядомасць, безумоўна, сам Вацлаў Ластоўскі зрабіў. Потым крыж трапіў, як мы ведаем, у Беларускі дзяржаўны музей, якім Ластоўскі кіраваў. Экспанаваўся, у нейкім сэнсе нават прапагандаваўся, але зноў жа на нейкі час ён трапіў у беспамяцтва, ну, бо які крыж у 30-е, напрыклад, гады мог быць, да, якая Ефрасіня, якая святая. Крыж знаходзіўся ў Мінску, ў Беларускім дзяржаўным музеі, потым трапіў у Магілёў, куды, як меркавалася, можа быць перамешчана і беларуская сталіца, куды быў перамешчаны часткова Беларускі дзяржаўны музей, і там, у сейфавым пакоі музея, ён захоўваўся разам з іншымі вельмі каштоўнымі беларускімі рарытэтамі. І ў часе Другой сусветнай вайны, пачатку наступлення нямецкіх войскаў на землі Савецкага Саюза, ён знік. Як вядома, існавалі розныя гіпотэзы, куды ж ён знік, хто яго звёз, што з ім зрабілі. Асноўная была версія, што фашысты, ну, бо сапраўды яны шмат што звезлі, шмат што скралі. У дакументацыі штаба Розенберга даволі шмат пра гэта ўсё можна сёння знайсці. Але непасрэдных доказаў аніякіх не знайшлі. Больш таго, з'явіліся ў пазнейшы час новыя сведчанні пра магчымую эвакуацыю найбольш каштоўных матэрыялаў з Магілёўскага, ўсё-такі ва ўсходняй Беларусі, музея на ўсход.
былі ў канцы 80-х, пачатку 90-х шматлікія публікацыі, у тым ліку нібыта ўспаміны пра тое, што гэты крыж быў вывезены на тэрыторыю Расіі ў эвакуацыю. Былі розныя на гэты конт таксама версіі. І той жа Адам Восіпавіч распрацоўваў адна за адною шмат якія ідэі і заходнія, і ўсходнія, у тым ліку шукаючы гэты крыж у амерыканскіх калекцыях, з Рокфелерамі там і Ротшыльдамі, спрабуючы паглядзець, у каго з іх могуць быць беларускія рарытэты. І афіцыйна, дарэчы, звяртаючыся да некаторых уладальнікаў з США, на што атрымалі ва ўсіх выпадках негатыўныя адказы, то есть нідзе ніяк не знайшлі. Памятаю момант прыблізна 20-гадовай даўніны, калі цудоўным чынам з'явілася Слуцкае Евангелле. Слуцкае Евангелле – гэта святыня 16-го стагоддзя, вельмі важная для беларускай культуры, якая ў 20-е гады мінулага стагоддзя таксама трапіла ў Беларускі дзяржаўны музей. Трапіла са Слуцка, з Трайчанскага манастыра, і як вельмі важны помнік, таксама знаходзілася ў тым жа сейфавым пакоі і таксама нібыта была скрадзеная ці то фашыстамі, ці то вывезена на ўсход у эвакуацыю. І вот памятаю, калі толькі-толькі такім нечаканым чынам гэтае Евангелле вярнулася, Віталь Скалабан, вядомы беларускі архівіст, спецыяліст па якраз архіўнай спадчыне Беларусі, ён прямым тэкстам сказаў: слухайце, вот гэта пачатак вяртання. Вярнулася Евангелле, вернецца і крыж. Яны разам ляжалі, разам захоўваліся, разам былі вывезены, і значыць ёсць шанец, ёсць даволі ўпэўненая надзея на вяртанне крыжа. Ёсць усё астатняе, это легенды. І пра Цанаву і Берію, которые нібыта там недзе на ўсходзе трымалі крыж у руках, і пра патрыярхаў там ці яшчэ каго. Усё гэта на сёння гіпотэзы і версіі. Ну, цікава, што нават фотаздымкаў ніякіх не захавалася, што, ну, і наспрудніка містычная гісторыя з гэтым крыжом. Ёсць фотаздымкі. І ёсць і гравюры 19-го стагоддзя асабліва, ёсць хромалітаграфія, то есть каляровая гравюра, і некаторыя фотаматэрыялы, каторыя, ну, не самага і не заўжды добрай якасці, але ўсё-такі ёсць. А, значыць, ну, вось... па іх жа часткова рабіліся некаторыя ўзнаўленні. Крыж даволі дэталёва і падрабязна апісаны быў яшчэ ў 19-м стагоддзі. Мы маем такую дэталёвую фіксацыю, вот асабліва хромалітаграфія шыкоўная, якая была, калі не памыляюся, ў зборніку Бацюшкава «Беларусі і Літва», апублікавана і таксама ў іншых выданнях прадстаўлена гэта гравюра. Але мне стала цікава, ці ёсць нешта такое таксама легендарнае і ці такое вельмі каштоўнае, што ёсць у гэтых спісах, апісана, і што шукаецца, што мы ніхто не ведае дзе яно, але шукаецца. Там вы скажаце, што шмат. Ніхто не ведае і шукаецца шмат таго, што супер каштоўнае і вельмі хацелася б вярнуць. Кожнаму, безумоўна, сваё. І ў гэтым сэнсе камусьці, можа быць, хацелася б вярнуць полацкую адігітрыю, ікону Божай Маці Полацкую ці Коршунскую, тую самую знакамітую, яна ж Тарапецкая таксама, которая сёння знаходзіцца ў Расіі. Вось адна з галоўных святыняў старажытнага горада Полацка, якая звязвала Полацк, полацкую дынастыю з святой зямлёй, з Візантыяй, да, ці рымскай, новай рымскай, да, ўсходняй рымскай імперіяй, Константинополем, святой зямлёй. Вось, альбо, можа быць, каму хацелася б вярнуць, напрыклад, бібліятэку і архіў Радзівілаў у Нясвіжы, архіў і бібліятэку Нясвіжскай ардынацыі, якая сёння расцярушаная па свеце, і ў Пецярбургу, і ў Хельсінкі, ў Фінляндыі, і ў Польшчы, і ў Львове, шмат дзе вот фрагменты гэтага збору, але ў асноўным, канешне, ў Пецярбургу знаходзяцца. Яшчэ ў 18-м стагоддзі перавезена. Гэта фактычна наша нацыянальная бібліятэка канца 18-го стагоддзя. Туды як абавязковы экземпляр усе мясцовыя кнігі ішлі, і туды траплялі бясконца шмат іншых выданняў з усяго свету. Это найлепшая бібліятэка ўсходняй Еўропы і адна з найбуйнейшых у свеце, якая была фізічна перамешчаная з Беларусі, стала асновай бібліятэкі Расійскай акадэміі навук. Фактычна не проста асновай, да, то есть там бібліятэка, которая налічвала літаральна некалькі тысяч экземпляраў, атрымала рэзка пад 70 тысяч па розных падлікаў выданняў, да, і стала там у разы большай. На вялікі жаль, гэта бібліятэка сёння адсутная. А дарэчы, у тым спісе, што я сказаў, дзе тут там 1500, умоўна кажучы, пазіцый сёння даступныя, пад 5000 у нас там у агульным рэестры лічылася. Гэта толькі адзін запіс, адзін радочак бібліятэка Радзівілаў. Ну, вот, таму 1500-5000 запісаў, гэта не значыць помнікаў. Да? Гэта могуць быць десяткі тысяч артэфактаў,
у такім комплексным фармаце. Што б вельмі-вельмі хацелася, а та ім не схапае. Добра, я тады удакладню. Вось што вам, вось Алесю Сушы, хацелася б, каб вярнулася ў Беларусь. Вось тады так. Ха. Хай бы вярнулася, калі мы кажам, напрыклад, пра кнігі, бо я апошнія гады менавіта кнігамі цікаўлюся, это тое, што ў мяне вот у душы баліць, гарыць. Я б вельмі хацеў, каб у Беларусь вярнуліся самыя старажытныя беларускія рукапісы. Самым-самым з іх з'яўляецца Тураўскае Евангелле, якое яшчэ ў 19 стагоддзі перавезлі ў Вільню, як сталіцу краю, і там яно захоўваецца да сёння. Альбо першыя полацкія Евангелі 12, 13, 14 стагоддзяў, якія ў большасці ў Расіі захоўваюцца. Магчыма, вельмі б хацелася, калі казаць пра таямніцы, которые зусім забытыя, і на которой надзеі няма ніякай, каб знайшліся і вярнуліся ў Беларусь самыя першыя кнігі, якія пабачылі свет на беларускай зямлі, альбо першыя выданні берасцейскай друкарні. Самая першая друкарня на тэрыторыі сённяшняй Беларусі, берасцейская, пачала дзейнічаць у 1553 годзе, і ні адной з кніг 50-х гадоў 16-го стагоддзя ў Беларусі, на жаль, няма. І іх няма нідзе ў свеце, бо першыя гэтыя экземпляры згубіліся, прынамсі першых гадоў, от часоў Бернарда Ваяводкі, і сёння ніхто не ведае. Апошнія вядомыя экземпляры захоўваліся ў Варшаве і таксама загінулі ў часе варшаўскага паўстання. На вялікі жаль, іх сёння няма, а некалі яны належалі, дарэчы, беларускаму музею ў Вільні. Івана Луцкевіча, яны трапілі ў Варшаву, таксама былі прададзены. Вось. Але магчыма знойдуцца іншыя экземпляры гэтага выдання, а можа і гэтыя фашысты там ці хто іншы падпрыхавалі, куды-небудзь вывезлі, яны будуць яшчэ адшуканыя. Гэта было б унікальнай знаходкаю. Альбо, напрыклад, кніга Сымона Буднага пра апраўданне грэшнага чалавека перад Богам, нясвіжскае выданне, таксама 16-го стагоддзя, которое да нашых дзён не захавалася, але легендарнае, пра яго шмат было спрэчак у свой час. Вот это было б супер, калі б яно знайшлося. Супер дзівам, незвычайным, нечаканым. А калі б яшчэ знайшлося на тэрыторыі Беларусі адразу? Гэта, канечна. Але ўсё можа быць. Вы ведаеце, знаходкі ўвесь час адбываюцца. Пастаянна, рэгулярна. На гарышчах дамоў. Літаральна, вот там, зусім нядаўна некалькі такіх, і ў Мінску нават, у сталіцы, адбылося знаходак. У абласных, у раённых цэнтрах, у іншых населеных пунктах Беларусі рэгулярна, можа, ў гэтай хаце, калі добра парыцца, яшчэ нешта будзе знойдзена. Знаходкі адбываюцца. Вяртанні рэгулярна адбываюцца. Самае важнае, каб мы цанілі сваю спадчыну, каб мы разумелі, большасць стратаў, которые нанесены нашай культуры і нашай культурнай спадчыне, 100% нанесены нашым беспамятствам і забыццём, нашым нежаданнем ці немагчымасцю цаніць тое, што маем, жаданнем нярэдка пазбавіцца ад уласнай гісторыі і аддаць яе каму-небудзь з суседзяў. Дзякую вялікі за гэтую размову, за гэтую доўгую размову, за тое, што так час вытрацілі на ўсё гэта. Дзякую вялікі ўсім, хто паглядзеў нас. Вялікі дзякую тым, хто нас падтрымлівае. І таксама зноў нагадаю, што зноў на нас можна падпісацца на Патрэоне. Такім чынам вы паскорыце выпускі новыя, цікавыя падкастаў і іншыя нашы віды. Да пабачэння, дзякую яшчэ раз вам. Дзякую вялікі вам, Максім, вашай камандзе, сябрам, калегам, усім, хто вас падтрымлівае, сапраўды вы робіце вельмі важную справу. Ну, вы важнейшую, так. Дзякуй. Усё. Mm-hmm.